Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Працягваць змаганне за ганаровае званне адзінага кандыдата ад апазіцыі на прэзідэнцкіх выбарах Ганна Канапацкая не зможа. Яе не зарэгістравалі у якасці кандыдата. Сёння 4 сакавіка праходзіла рэгістрацыя кандыдатаў, якія далей будуць удзельнічаць у праймерыс на адзінага. Так вось, Канапацкая далей не ідзе. Чаму? Мы сёння і пагаворым з тымі людзьмі, якія спрычыніліся да рэгістрацыі. У мяне ў гасцях сёння старшыня партыі Беларускі народны фронт Рыгор Кастусёў і выканаўца абавязкаў каардынацыйнага штаба народнага галасавання, першы намеснік старшыні Беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі Грамада Алексей Сігаев. Добры дзень, шаноўнае гаспадарства. Так гэта вы вінаватыя ў тым, што здарылася з Ганнай Канапацкай? Ну, ведаеце, вы такое пытанне задалі, як у свой час была такі выступ Аркадія Райкіна. Кажуць, хто шыў касцюм? Мы. Хто вінаваты? Мы. А вот прэтэнзіі, гузікі прышыты хорошо, а вот гузікі прышываў я. Таму можна сказаць, што мы спрычыніліся ўсе, вінаваты, што Ганну не зарэгістравалі ўсе, але ў першую чаргу вінаватая на сама. Ну, давайте не будем тут уже про саму поговорим крыху пазней, але наколькі... Алексей, вот давай ўсё ж таки праўду. Я ведаю, што павінна было так адбывалася рэгістрацыя, скажем так, за каго прагаласавалі усе удзельнікі праймерысы, ну, я маю на увазе структуры, той і пайшоў далей. За каго былі супраць, той і спыніўся. Ну, Ганна Канапацкая ў дадзеным выпадку. Па вашых словах, 50 на 50. Да, методам матэматычным дзеліце, акругляеце і атрымліваеце 3 на 2. 3 на 2. І паўторым яшчэ раз тых нехарошых людзей, якія прагаласавалі супраць. Не, па-першае, чаму нехарошых людзей? Просто можна сказаць, хто прагаласаваў за. Гэта был партыя Беларускі народны фронт, гэта быў рух за свабоду і гэта быў аргкамітэт па стварэнню беларускай хрысціянскай дэмакратыі. То бок гэтыя 3 структуры прагаласавалі за. Бачыце, ён перакінуў так, што назваў тых нехарошых людзей, якія прагаласавалі за. Такім чынам застаецца, прагаласавалі супраць аб'яднаная грамадзянская партыя і БСДП Грамада. У дадзеным выпадку я так адмыслова падабраў сваіх госцікаў в эфіры, што адзін прадстаўляе структуру, якая прагаласавала супраць, другі прадстаўляе структуру, якая прагаласавала за. А ці можаце вы, як прадстаўнікі сваіх структур, ўсё ж такі старшыня партыі, першы намеснік партыі, аргументаваць, чаму галасавалі, ну, з каго пачнем? За. Давайте. Добра. Я сёння выказаў, это не толькі маё асабістае меркаванне, по Канапацкай, по яе рэгістрацыі або не рэгістрацыі. Гэта было рашэнне партыі, бо мы гэту тэму абмяркоўвалі яшчэ задоўга до сённяшняга дня, абмяркоўвалі сярод прадстаўніцтва кіраўніцтва партыі, абмяркоўвалі з шэрагам актывістаў, і гэта было супольнае рашэнне, што мы галасуем за рэгістрацыю Ганны Канапацкай. І гэта галасаванне я сёння выказаў праз падняццё рукі. Таму это не толькі маё асабістае меркаванне, это пазіцыя партыі БНФ. Я разумею, пазіцыя партыі, але я попрасіў аргументы. Чаму? Ну, мы ўсё ж такі імкнуліся да таго, каб унутры 6 прэтэндэнтаў, унутры штаба, унутры той коаліцыі, якая стварылася, ўсё ж такі дасягнуць поўнага ўзаемаразумення. Мы імкнуліся да таго, каб ўсё ж такі кампанія распачалася і лічылі, што з удзелам Ганны Канапацкай гэта кампанія будзе больш шырокая, і больш яскравая і больш вясёлая. Ну, на жаль, нашы калегі не пагадзіліся некаторыя, але для нас ёсць задавальненне, што працэдура галасавання была выканана. Працэдура галасавання была праведзена згодна таго пагаднення, якое мы падпісалі некалькі месяцаў таму назад. Таму гэта права і АГП, і сацыял-дэмакратаў прагаласаваць так, як яны палічылі прагаласаваць. Алексей,
Аргументацыя ад БСДП грамада. Чаму галасавалі супраць? Самае першае, самае важнае, што Ганна Анатольевна, яна ўсё ж таки не выклікае даверу з боку кіраўнікоў нашай партыі. Размова ідзе зноўку не проста пра мяне, а пра партыю, бо рашэнне прымалось прэзідыумам. Так, чакайце, не выклікае даверу у кіраўнікоў партыі. Значыцца, пералічваем: першы намеснік Алексей Сігаев і кіраўнік партыі Ігор Барысаў. 12 чалавек, які ўваходзяць у склад прэзідыума, дэмакратычна абмеркавалі ўсё і прынялі рашэнне, што як яно што вы бачылі, тое яно і было. Добра, якія прычыны, чаму яна не выклікае у вас даверу? Вот, глядзіце, такая ж жанчына, паглядзіш на фота апошнія, якія яна выстаўляла, даверы ўсё. Па-першае, калі браць яе дзеянне, Facebook, сацыяльныя сеткі, усе чыталі, усе ведаюць, і такія выказванні у бок сваіх канкурэнтаў па праймерызу, то бок не просто там звонку нейкіх людзей, то бок яна імкнецца ў працэдуру праймерыза і ўжо ў гэтай працэдуры робіць заявы, там, Талян, там, што тебе Козлову Ермошына пакусала. Зноўку гэта я кажу свае зараз аргументы, што былі ў прэзідыума, гэта можа чымсьці адрозніваюцца, але гэты момант. Вось. І самае, што для мяне было ўсё ж такі галоўным і для ўсіх астатніх, што Ганна Анатольевна у стасунках са мной у прыватнасці, як з выконваючым абавязкам кіраўніком штаба праймерыз, пісала заявы, у якіх яна папярэджвала аб адказнасці, што я папярэджваю, што пэўная група лиц можа быць прыцягнута да адказнасці. Таму пытанне, на якім этапе нам было прасцей да гэтай адказнасці дайсці. То бок альбо зараз, альбо ўсё ж таки праз 2 месяцы. Значит, вы спалохаліся адказнасці і вырашылі... Мы спалохаліся дэструктыўных выказванняў Канапацкай. Спадар Ігор, мне ўсё ж таки цікава. Вот глядзіце, вы фактычна на самым пачатку кампаніі выступілі на баку северынца. Было такое. Ганна Анатольевна так даволі, скажем так, жорстка прайшлася па Паўлу Северынцу у сваіх інтэрв'ю. Тым не менш, і БХД, і партыя БНФ, якая фактычна так падтрымлівае маральна Северынца, не скарысталася сваім правам вета. То есть дэмакратычныя працэдуры найперш крыўды не ўлічваюцца. Тут я хочу значыць, што Ганна Канапацкая і адрес кандыдата ад партыі БНФ Алексея Янукевіча таксама выказалась не зусім прыстойна ў некаторых момантах. Але менавіта і гэты фактар, і гэты факт паспрыяў хутчэй за ўсё да таго, што мы прагаласавалі за яе рэгістрацыю, каб не ператвараць гэта в асабістыя разборкі паміж, напрыклад, Алексеем Янукевічам і Ганнай Канапацкай. Каб не ўспрынялі людзі, чытачы, слухачы і вашай перадачы, і іншых СМІ не ўспрынялі гэта як якімі-то асабістымі разборкамі. Таму мы вырашылі лепш прагаласаваць за яе рэгістрацыю. Ага. Значыцца, Алексей вырашыў, што каб пазбегнуць адказнасці праз 2 месяцы лепей зараз пазбавіцца ад Канапацкай, а партыя БНФ вырашыла, каб пазбегнуць розных непаразуменняў, лепей прагаласаваць за. Якой-то ступені можа і так, але... Сапраўдная палітыка начинаецца. Так. Я ўжо сказаў, што з яе прысутнасцю, я думаю, кампанія была б больш яскравай, больш цікавай. Алексей, як выконваючы абавязкаў каардынатара штаба, скажыце, там уже ўсё ж таки была названыя 2 прычыны. Не толькі паводзіны, так бы мовіць, Ганны Анатольевны ў сацыяльных сетках і ў СМІ, і выказванні, але і прэтэнзіі былі да подпісаў. Наколькі сур'ёзныя? Гэта фармальны бок, то бок, калі б мы былі проста як Ермошына, што па фармальным прычынам маглі б не зарэгістраваць, то, мабыць, так можна было б зрабіць, але гэта тое, што з фармальнага боку можна было прыпісаць. Па факце,
Што было? Яна здала 224 подпісы, сабраных праз інтэрнэт. На жаль, яна не зрабіла працу якасна, яна сама не зверыла гэтыя спісы гэтых людзей і ў выніку напісала, калі падавала дакументы, што яна падае 225 подпісаў, насамрэч іх было толькі 224. У гэтых спісах былі людзі з даты, 3 чалавекі, прынамсі, з датай нараджэння 2020 года нараджэння, то бок такія немаўляты галасавалі за яе, падпісваліся. Ну і па-трэцяе, яна не выканала самыя патрабаванні, якія былі да ўсіх людзей, якія збіраліся ісці шляхам збору подпісаў. Гэта поўныя дадзеныя на падпісантаў. Менавіта ідзе размова пра адрас рэгістрацыі. Без адраса рэгістрацыі сярод гэтых 224 было 41 чалавек. І калі б браць по фармальнай прычыне гэтых людзей проста, як кажуць, не ўлічыць, не адпавядаюць яны крытэрам, то 224 мінус 41 гэта будзе менш за 200 чалавек. То бок крытэрам, якія адпавядаюць усім цалкам патрабаванням кампаніі, яна не назбірала 200 подпісаў. То бок гэта фармальны бок. Добра, вот сёння уже прагучала ад Рыгора Кастусёва такая фраза, што падчас галасавання я прагаласаваў за. Вот галасаваў фактычна лідар партыі. Ну, не фактычна, а як ёсць лідар партыі. Лідары партыі, якія адначасова з'яўляюцца прэтэндэнтамі ў кандыдаты на адзінага, таксама галасавалі, я так разумею. Так. І атрымліваецца, што самі удзельнікі праймерыз галасавалі за тое, каго ўключаць, каго выключаць. І вот адразу пачаліся каментары ў соцсетках пра тое, што дык дзе ж тут дэмакратыя, калі вот самі удзельнікі галасуюць, каго з удзельнікаў пакідаць, каго не пакідаць. Ну, я вам скажу, што згодна таго палажэння, якое мы падпісалі і якое дзейнічае, там прапісана так, што палітрада складаецца з кіраўнікоў арганізацый, падпісаўшых пагаднення. І маюць права галасавання менавіта кіраўнікі арганізацый. Ёсць такое пагадненне, і мы вот менавіта яго не парушылі. Калі бы пачалі мяняць людзей, пачалі б галасаваць іншыя, то гэта было б ужо парушэнне пагаднення. Таму для мяне самае галоўнае, што мы пагадненне выканалі, мы працэдуру выканалі, а права галасаваць за ці галасаваць супраць это права партыі сацыял-дэмакратаў, або АГП, або БДФ, або Руху за свабоду. Это права той арганізацыі, якая ўвайшла ў гэту кааліцыю. Зміцер, можна я адпаведна пытанне? А каментатары яны не прапаноўваюць, што рабіць? Тады кіраўніку партыі АГП трэба было пакінуць пасаду партыі ці не вылучацца на пасаду адзінага кандыдата? Што каментатары казалі? Ну, каментатары не казалі. Вот яны, просто я зачитаю, да прыкладу, і зараз нам піша Дмітрый Гмыза. Такім чынам атрымліваецца, што галасавалі кандыдаты на адзінага. Казлоў, Севярынец, так лёгка было ўбраць сильнага канкурэнта. Галасавалі кіраўнікі структур. То бок, так ці інакш, гэта іх паўнамоцтвы, гэта у них закладзена ў статуце, гэта іх абавязак. Вы ж заўважце, што Алексей Сигаев ад сваёй партыі галасаваў супраць, но іхнага кандыдата у працэдуры няма. БХД галасавала за, пры ўсім пры тым, што Севярынец вылучаецца кандыдатам. Рух за свабоду галасаваў за, пры ўсім пры тым, што таксама іхны кіраўнік Губаревич таксама вылучаецца кандыдатам. Таму тут нельга браць, што только такі падыход, а іншыя падыходы няма. Тут меркаванні былі розныя, незалежна ад таго, вылучаецца кіраўнік арганізацыі кандыдатам на пасаду прэзідэнта або не вылучаецца. Ну вось, дарэчы, наконт прапановы. Той же самы Дмітрый Гмыза сочыць за нашым эфірам і дае параду. Незалежныя людзі павінны былі галасаваць, а не кіраўнікі структур. Так калі ўжо народнае галасаванне, такі народна галасаваць за того, каго рэгістраваць кандыдатам, каго не. Все файна, ўсё добра. Але ж тады пытанне, чаму гэтае народнае галасаванне вымушаны былі рабіць і робяць палітычныя структуры, а незвычайныя людзі не прасоўваюць. Тут ўсё, як кажуць, цепочка. Ініцыятыва была за палітычнымі структурамі, значыць, ім гэта выконваць. І самае галоўнае, што было пагадненне падпісанае. І для нас, для мяне асабіста важна, і для старшыні партыі важна адзначыць, што гэта пагадненне, што працэдура была выканана. Это для мяне аснова, і калі будзе
у меня сустрэча с актывам партыі БНФ, то адназначна, што я буду пра гэта распавядаць, і мне ёсць што сказаць. А не так, што я прагаласаваў за, а пасля не ведаю, што сказаць сваім жа калегам па партыі і сваім сябрам па партыі. Глядзіце, Ганна Канапацкая падчас шматлікіх эфіраў тут на Еўрарадыё любіла паўтараць, што нягледзячы на тое, што яна вот разышліся яе шляхі з аб'яднанай грамадзянскай партыі, у яе вельмі атрымалася добра наладзіць супрацу з іншымі структурамі. А гэта БХД, Рух за свабоду і партыя БНФ. Не? Партію БНФ она в гэтым списку не называла. Партия БНФ не называла. Ну, я хотел вас справаковать. Тым не менш, вот менавіта ты, з кім не заладзілася АГП, ці з кім не супрацоўнічала, можа, вот без грамада, так вот ты і прагаласавалі супраць. Ну, і з партыі БНФ яна таксама не супрацоўнічала, але мы прагаласавалі за. Ну, тут мы ведаем, вы, каб пазбегнуць у далейшым розных непаразуменняў, вы прагаласавалі за. Я да таго, што зараз пачнуцца абвінавачванні наконт таго, што, вот, напрыклад, АГП прагаласавала супраць, таму што вот так моцна пакрыўдзіла Ганна Канапацкая сваімі апошнімі допісамі і каментарамі Мікалая Козлова. Тут я хочу сказаць, што тут не ідзе размова паміж АГП і Ганнай Канапацкай. Ідзе размова цалкам даверу да чалавека, як да Ганны Канапацкай, да чалавека, які здольны кансалідаваць вакол сабе усе структуры. Яшчэ раз кажу, што такім фарматам паводзінаў, ну, прынамсі, нашу партыю яна не прывабіла. То бок, зноўку, і тут, як кажуць, пажаданне на будучае, што Ганна Анатольевна, будьце ўсё ж такі больш чалавечныя, будьце той асобай, за якой павінны цягнуцца людзі. Нельга на хайпе на нейкім выплываць. Скажите, вот все ж таки ваше меркаванне, наколькі шмат вот разоў прадстаўнікі апозіцыі кажуць про тое, что вот у нас і выборы, все вот этыя працэдуры, яны недэмакратычныя, там і падлік галасоў, рэгістрацыя і так далей. Наколькі тут усе працэдуры былі выкананыя, прытрымліваліся дэмакратычных прынцыпаў? Вот на гэты раз працэдура была выканана цалкам. Я вам скажу, что, может быть, і не ўсім эта працэдура падабаецца на 100%. Не ўсё і мне там падабаецца, але калі мы падпісвалі працэдуру, зразумела, што мы шукалі кампрамісныя падыходы да тых або іншых пытанняў. Калі ўзяць беларускае заканадаўства, так, не ўсім нам падабаюцца тыя законы, па якіх мы жывём. Але ж, жывучы тут у Беларусі, мы гэтыя законы выконваем. Таму і адносіны да працэдуры такія ж самыя, што мы гэтую працэдуру падпісалі, мы пагадненне падпісалі, мы абавязаны гэтую працэдуру і пагадненне выконваць. Алексей, а вот скажите, вот по шчырасці, правда, вот так вот, калі Ганна Анатольевна падавала документы на вот права быць, удзельнічаць у кампаніі Праймерис, ці не было адразу зразумела, што далей яна кандыдатам яе не зарэгіструюць? Я патлумачу свае словы. Ад пачатку ж было прамоўлена, што рэгістрацыя будзе паводле кансэнсусу, то есть усе структуры павінны прагаласаваць за, усе, да адной. Калі ў яе няма ніякіх контактаў, даже больш, скажем, даволі такія напружаныя адносіны з аб'яднанай грамадзянскай партыяй было і да вот всей этой працэдуры ўжо год як мінімум, калі не болей, было зразумела, што ГП наўрад ці прагаласуе за яе. Давайте просто пачнем з таго, што нават рашэнне АГП мы таксама, як і журналісты, спрабавалі выцягнуць інфармацыю. Яны таксама не прымалі яго загадзя, што, по-любому Канапацкую не рэгіструем, а я так зразумеў, што яно літаральна зусім недавно было прынята. І калі браць менавіта стасункі АГП і Канапацкай, я не ведаю, мне просто натуральна складана гэта каментаваць. Тут пытанне не столькі АГП і Канапацкая, тут пытанне да самой Канапацкай. І натуральна, калі б яна пасля рэгістрацыі сваіх дакументаў на Праймерис праявіла б хоць крышачку павагі, там звярнулась бы па падтрымку, паразмаўляла, што, людзі, добра, мы там калісьці, напрыклад, з ОГП пасварыліся, прыйшла б да Козлова, сказала, каюсь, пасыпаю там пеплам голову ці яшчэ што-небудзь, каб калі яна вінавата, калі не вінавата, то не ведаю, як дамовіцца. Но
насамрэч яна пасля таго як падала дакументы стала рабіць рэчы якія ну не зусім мяне задавальняюць. Ну вот мы як-то абмяркоўвалі с Алексеем вот эту ситуацию, якая склалася в адносінах да Ганны Канапацкай, і я гэта як бы абмаляваў у такім кантэксце, што чалавек павінен прайсці агонь, ваду і медныя трубы. Вот, на жаль, Ганна Канапацкая вот медныя трубы не прайшла. Вот тая слава, якая на яе звалілася в апошні час, ну і не толькі в апошні час, спрацавала ёй на мінус. Зразумела, што мы гэты мінус партыя БНФ анулявала, ну, а іншыя арганізацыі гэты мінус заўважылі больш яскрава і гэты мінус не прапусцілі. Алексей, але вот вы чалавек не новы ў палітыцы. Вы ведаеце, як так праходзяць кампаніі выбарчыя ў нас, як праходзяць у іншых краінах. Ну, пагадзіцеся, з удзелам Ганны Канапацкай весялейшая кампанія была. Ну, можа і весялейшая, але ці была бы яна тады у нас у межах адзінага кандыдата, у межах нашай гэтай падпісанага пагаднення. Таму што, ну, на маю думку, калі б яна так сабе паводзіла, і нават мы і там АГП прагаласавалі б, каб яна ўвайшла ў праймерыз, то я ну, не даю 100% гаранты, што яна б не справакавала канфлікты, не зрабіла б так, каб мы усе паміж сабой паперасварыліся. Таму адзінства, вось менавіта, каб мы былі як адна структура, хоць мы ўсе 5 розных структур, гэта тое, чым мы сёння можам, мабыць, ганарыцца. Ой, знойдзеце вы без Ганны Канапацкай, з-за чаго перасварыцца? Ну, як толькі, так паведамім. Вот я вяртаюся да вашых слоў, сказаных яшчэ толькі падчас аб'явы праймерыз, пра якія мы сёння ўжо казалі, пра севярынца. І вот Алексей Івашкевіч піша: а хто-небудзь верыць у тое, што адзіным будзе не севярынец? А у такім выпадку навошта траціць рэсурсы і можна адразу ўсё ўкладаць у працу на аднаго чалавека? Спадар Ігор. Ну, вось эта думка ў якой-то ступені супадае і з маёй асабістай думкай. Бо калі мы только пачыналі эту кампанію, я таксама быў прапанаваў пагадзіцца на тое, што Павел Севярынец будзе у нас адзіным кандыдатам і не трэба распачынаць эту кампанію. Але гэта моя асабістая думка. Таму раз мае калегі астатнія не пагадзілі, што зразумела, мы эту кампанію распачалі так, як мы падпісалі пагадненне. Для мяне было самае галоўнае, і я гучу тады прозвішча Севярынца, паказаць, што партыя БНФ падпісала пагадненне і нават гатова на большае, што мы не саскочым з этой працэдуры, і нават мы гатовы на большае падтрымаць прадстаўніка правацэнтрысцкай кааліцыі, мы гатовы падтрымаць не свайго прадстаўніка. Бо калі пагаджаешся на якія-то працэдуры, то зразумела, трэба ў якой-то ступені і саступкі рабіць. Вот, і мы былі гатовы, партыя БНФ была гатова праз свайго кандыдата зрабіць саступкі і падтрымаць Паўла Севярынца. Але ж, гэта маё асабістае меркаванне, і маё асабістае меркаванне можа быць і памылковым. Пакажа час, пакажа працэдура, а можа быць за гэты час, за гэты месяц, за 2 месяцы хто-то іншы зарэкамендуе сябе больш паспяховым палітыкам, хто-то іншы, прадстаўнік іншай арганізацыі пакажа сябе больш станоўча, як прымальная фігура для адзінага, і, можа быць, людзі прагаласуюць за яго. Ну, прагаласуюць за Севярынца, мы будзем працаваць на Севярынца. Прагаласуюць за іншага кандыдата або прэтэндэнта. Партыя БНФ будзе працаваць на іншага кандыдата. Вот, а маглі бы сказаць, вот як нармальны чыноўнік у былыя часы, што ёсць 2 меркаванні, маё і неправільнае, вот і ўсё. Ну, можна і так сказаць. Алексей, я вярнуся да вашых слоў пра, ну, наконт подпісаў за Ганну Канапацкую, і пра тое, што вы сфармулявалі так, што яна ну, не вельмі сур'ёзна паставілася да праверкі ўсіх гэтых, ну, скажем так, да падчысткі, там, можа быць, якіх-небудзь памылак і гэтак далей.
але от хтосьці можа прачытаць у ваших словах іншае. Мы все памятаем вот этой разборки наконт того, что хто з кандыдатаў на прэзідэнцкіх выборах что 10 что 15 года сабраў 100 тысяч подпісаў, хто не сабраў, а прынёс тэлефонныя кнігі, грубо кажучы, а іх ЦВК зарэгістраваў. То есть намёк можа быць, хтосьці ўспрыме як намёк на тое, что Ганна Анатольевна думала так вот дзесьці там подкинуть какую-нибудь, грубо кажучи, телефонную книгу. Ну, не ведаю. Просто маё персанальнае адчуванне, што яна вырашыла аб тым, што прыняць удзел у гэтай працэдуры у апошні момант. І, адпаведна, яна ў апошні момант і збірала гэтыя подпісы, у апошні момант іх прынесла, бо нагадаю, што яна адна з апошніх і прынесла іх, бо ў нас у партыі быў з'езд, і яна падчас абедзенага перапынку гэтыя дакументы перадавала. Таму вось такое адчуванне, што яна проста не гатова была ісці ў кампанію сур'ёзна. Гэта была вось такая яе проба, можа папіярыцца альбо што-небудзь. Ну, не сур'ёзна падышла да дакументу. Гэта з фармальнага. Спадар Ігор, як палітык з вялікім стажам, скажыце, вот все ж таки, калі Канапацкая прынесла ў апошні момант і прыняла рашэнне ўдзельнічаць у апошні момант, і потым вот эта яе актыўнасць такая, якая шмат каму не спадабалася у інтэрв'ю і сацыяльных сетках, можа быць адмыслова, як вы думаеце, гэта было так піар, раскрутка сябе? Ну, калі чалавек хоча сябе лічыць палітыкам, то адназначна, што пра гэта чалавека павінны людзі што-то казаць. І СМІ павінны казаць, дзе-то станоўчае, дзе-то адмоўнае. Але калі пра палітыка перастаюць гаварыць і станоўчае, і адмоўнае, гэта чалавек уже не палітык. Можа быць, Ганна Канапацкая вырашыла... Як кажуць, пішыце ўсё, што хочаце, галоўнае не некролог. Да. Так. Можа быць, яна зразумела в апошні момант, што яна аднаасобна не зможа арганізаваць збор 100 тысяч подпісаў, што толькі калектыўнай працай, вот, шэрагам арганізацыяў, якія ўвайшлі вот у это пагадненне, можна гэтыя подпісы сабраць. І я думаю, што яна это зразумела. Але хочу адзначыць, што Ганна Канапацкая да мяне асабіста звярталася праз інтэрнэт, і я за яе свой подпіс паставіў. Дату узгадаеце, калі гэта было? Я дату уже не памятаю, але адназначна я праз інтэрнэт за яе распісаўся. Паспеў, да, падача. Ну, я наколькі памятаю, Рыгор Андреевич адзін з першых падпісантаў быў, не? Ну, я не памятаю калі, але задоўга да падліку галасу. Вы на што зараз намікаеце? Адзін з першых яшчэ. Вот он, кажа, за северынца топіць, а сам-то... Ну, я чалавека падтрымаў, што я ж кажу, што для мяне было б з майго пункту гледжання лепей, калі б эта кампанія была больш шырокая. Таму ж мы і галасавалі за Ганну Канапацкую. Кампанія была больш такая яскравая. Вот хорошее слово, молодец, вот сапраўдны палітык. Алексей, я яшчэ вот, ведаеш, як быў так на некаторых ток-шоу украінскіх палітычных. І мне вельмі, ну, спачатку ўразіла, потом сказали, что это для іх нармальная з'ява. Калі стаяць вот два палітыка, адзін насупраць яго, типа такі вот двубой. І так адзін аднаго паліваюць, так спрачаюцца. Здаецца, зараз вот, ну, дадуць адзін аднаму ўпысу, калі не зараз, то выйдуць вот уже па заканчэнні праграму і дакладна ўжо паб'юцца. Праграма заканчивается, яны выходзяць, абдымаюцца, ну что там, Павло, пошли там по каўке выпьем, по чарачке кавы. Я так здзівіўся спачатку. Шоу. Можа быць, і ў дадзеным выпадку мы бачылі такія нейкае шоу. Вот яна там, скажем, Ганна Анатольевна там наязджала на северынца, да прыкладу, ці там пісала пра Мікалая Козлова, а потым яны там паціскалі адзін аднаму руку і там типа абмяркоўвалі далейшыя крокі па праграме. І? Ну, вот я калі гэта была спроба Ганны Канапацкай зрабіць шоу і потым паціснуць руку, ну трэба было хоць неяк намікнуць, што я гатовая зрабіць шоу там ці што-небудзь. На жаль, ці на шчасце, мы ўсё ж такі ставімся да кампаніі адзінага кандыдата больш сур'ёзна. Краіна наша на сённяшні момант не ў такім добрым стане, улады нашы, колькі год ужо Лукашенка ва ўладзе, не будзем лічыць, таму толькі вось магчымасць нейкага аб'яднання і сумеснай працы сур'ёзнай, а не шоу рабіць. У гэта я веру, што зможа змяніць сітуацыю.
Спадар Ігор, як вы думаеце, вот Ганна Анатольевна спыніцца зараз, вот калі вот яе так вот адфутболілі, так бы мовіць, ад праймерыс, яна пойдзе далей самастойна? Я думаю, что Ганна Канапацкая не спынится на дадзеным моменце и паспрабуе працягнуць удзел у кампаніі, выбарчай кампаніі прэзідэнцкай. Не ведаю, ці ўдасца ёй сабраць 100 000 подпісаў ці не, але я думаю, што яна будзе імкнуцца зарэгістраваць сваю ініцыятыўную групу. Я до того, что вот калі яна пойдзе далей сваім шляхам, вы не думаете, что вот тым метадам вядзення піар-кампаніі і выбарчай кампаніі, такім, як яна вела зараз, яна вот гэтым яскравым шоу дзесьці на задні двор адсуне увагу і журналістаў, і шараговых беларусаў ад кампании и праймерис, и адзінага далей кандидата. Я хочу вам сказать, что на якім-то этапе адмоўныя пиар-кампании спрацоўваюць, але яны спрацоўваюць ненадоўга. І СМІ, і слухачам, і гледачам гэта з часам становіцца нецікава, і людзі ўсё ж таки чакаюць больш сур'ёзнага стаўлення да прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. І людзі чакаюць не толькі крытыку, людзі яшчэ чакаюць і якога-то пазітыва. Заўсёды людзі кажуць так: калі ты крытыкуеш, прапануй. А калі ты спыняешся на крытыцы, а няма ў цябе якіх-то станоўчых прапановаў, то гэта становіцца з часам і нецікава. Таму я думаю, она просто з цягам часу сольецца. А яшчэ ж не забывайце, што ў гэту кампанію ўключацца і іншыя незалежныя кандыдаты, якія не удзельнічаюць вот в этой нашым праймерысе, і яна паміж імі просто растварыцца як цукар у вадзе і стане просто незаўважнай. Ну, я б на гэта так не разлічваў асабліва. Ну, будзе вот фото Павел Севярынец, там Олег Гайдукевич, там Александр Рыгорович, там яшчэ хто-небудзь. И тут фото Канапацкой. Я вам что хочу сказать, что вот я частенько сустракаюсь с людьми в регионах, не только в Минску. Люди чакают перемен. Люди все запытываются, ну коли вы уже поменяете ситуацию? Потому что просто для людей вот той же братский стан, ну, уже доставлены их по полной, и люди чакают переменаў да лепшага. И вот менавіта гэтага люди чакают от политиков. Алексей, на жаль, не так шмат часу. Я б тут вас яшчэ патроліў, ці падабаліся вам все-таки фото Ганны Канапацкай. Але давайте бліжэй да такой будучай развіцця. Як будзе далей кампаніі рухацца? Ну, самае першае, што хацеў бы, ну, ўжо шмат дзе анансавана, нашыя кандыдаты пачынаюць паездкі па рэгіёнах. У рэгіёнах людзі здольныя будуць аддаць за них свой голас. Самая першая паездка будзе на Віцебшчыну на гэтыя выходныя, то бок у пятніцу гэта гарадок, у суботу гэта Віцебск, Новаполацк, у нядзелю гэта Міёры, Паставы і Шаркаўшчына. Думаю, што праз сацыяльныя сеткі знайсці групу «Адзіны кандыдат 2020», там гэты расклад павінен быць. Далей, на наступным тыдні мы запускаем пляцоўку інтэрнэт-галасавання, дзе кожны грамадзянін Беларусі, які мае мабільны тэлефон беларускага аператара, ён здольны будзе пакінуць свой голас за таго ці іншага кандыдата. Ну, зноўку таго ці іншага, за кандыдата аднаго з 5. Ну і далей у нас 31 траўня кангрэс, які такі падводзіць, ну, вынікі, які будзе падводзіць, і на якім ужо будзе канчаткова вядома прозвішча таго чалавека, якому аказала больш даверу насельніцтва Беларусі. Канапацкая заплатила 500 евро за свой удзел. Гэтыя грошы пойдуць на патрэбы іншых кандыдатаў? Мы сёння абмеркавалі гэтую тэму і вырашылі гэтыя грошы ёй вярнуць. Ну, то есть першапачаткова гэты варыянт не прапісваўся, вы вырашылі ад грэха падалей, так бы мовіць? Ну, як бы не было агаворана, але рашэнне прынята грошы вярнуць. І гэтае рашэнне было не толькі сёння прынята, мы на пазамінулым паседжанні палітсавета вынеслі такое рашэнне, што тых, каго не зарэгіструем, вяртаем грошы, тых, каго рэгіструем, то іх грошы ўжо цалкам пераходзяць на патрэбы кампаніі народнага галасавання. На патрэбы народнага галасавання кампаніі пераходзіць такім чынам 2500 евро. Пагадзіцеся... У эквіваленце.
неважно. Я до таго, што маленькая сума нават на вядзенне вот зараз такой вот выбарчай кампаніі. Ну, але на пачатак ёсць, на пачатак паездкі на Віцебшчыну ўжо грошы ў нас ёсць. Ну, гэта на одну поездку на Віцебшчыну. Я просто ведаю, колькі каштуе аренда там бусіка якога-небудзь, а паехаць павінна чалавек, ну, дастаткова, каб нармальна арганізаваць. Мы працуем над тым, каб знаходзіць магчымасці для нашых паездак. Гэта не абавязковыя, як кажуць, фінансавыя могуць быць уліванні, ёсць людзі са сваімі бусікамі. Таму вы, калі ласка, тут не думаеце, што ўсё дрэнна, у нас рухаемся і будзе ўсё норм. Як у нас кажуць, народная кампанія за народныя грошы. Ну што ж, чакаем працягу. Такім чынам, па рэгіёнах зараз паедзеце. Колькі гарадкоў, мястэчак плануеце аб'ехаць? 65, па-моему, гарадоў. Падаецца 48. 48, раскрасіў. 48. Выбачайце, я мог Ну вот 500 евро отдать вот Канапатской уже с 65 до 40-80 гарадкоў. Тут сэнс у тым, што графік паездак складаўся з улікам таго часу, што застаўся да правядзення вось таго самага кангрэсу. Таму не так яго і шмат. Ну, подвяду вынік нашай размовы словамі аднаго з нашых каментатараў, які піша: «Вярніце Канапатскую, без яе цырк ужо не той, прападае інтрыга ў выбарах». Ну, я думаю, што Ганна Канапатская, таксама вот пагаджуся з Рыгорам Кастусёвым, не спыніцца і працягне ўжо сваім ходам, сваёй калонай рухацца і даць нам яшчэ магчымасць, так сказать, для розных нагод і абмеркаванняў. Дзякуй вялікі. Алексей Сігаев, Рыгор Кастусёў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.